Арэхавы, хлебны альбо малы. Так беларусы называюць трэці спас, который святкуецца 29 жніўня. У гэты дзень пякуць хлеб з мукі новага ўраджаю. Рэцэпт цестачка знойдзеце ў апісанні пад відэа, а я зараз замяшаю ў цеста арэшкі. Вось яны арэшкі, налушчаныя, уже падрыхтаваныя, пойдуць у цеста. Застялю сіліконавы дыванок вось такой крафтавай паперай. Я яе камячу і потым яшчэ макаю ў ваду. Тады яна лепш трымае форму і хлебушак дакладна не падгарыць. Па вось гэтай паперцы раскладу дубовыя лісцікі. Калісьці на фестывалі ў вёсцы я бачыла, што гаспадыні менавіта так робяць, пякуць хлеб на дубовых ці на кляновых лістах. То і мы паўторым гэту традыцыю. Выкладаем цестачка на лістики и будем формовать бохан. Формовать бохан мокрыми руками. Ото водичку принесла, змачу долони и буду так равнять. Ось он одразу пригоженький таки робится. Ось так погладили, зравняли, а зараз посыплем кменом, каб был духмяный наш хлебок. И на мокрый кмен добра будет трыматься. Ось так. Ужо іду, нясу свежы хлебушак, вось ён спёкся. Вось такая прыгажосць атрымалася. Ой, духмяны такі, ад дубовых лістоў такі пах, такі водар ідзе, аж не перадаць. Адрэжу скібачку, каб пакаштаваць. Вось ён, духмяны, арэхавы, з новай мукі, з свежага ўраджаю. Смачна есці.